З гэтай сосны мы отрежем частку дрэва для будущего механизму корбы, подъему воды в нашей студні. З гэтага кавалка трубы 150 я якраз выражу два абручы на нашу бревянё для колодежа. Падрыхтавалі браўно, адзелі зверху абруч, знайшлі прыкладна цэнтр, дзе будзе, і будзем зараз абсаджваць нашу прыстасаванне, каб оно круцілася. Тут, дарэчы, нержавеючыя шрубы, каб яны не ржавелі, і холодным цынкам зверху я пафарбаваў гэны абруч. На сваёй металлобазе я знайшоў вось такую рэч. Вось такая машина. Гэта для цёркі бульбы, каб рабіць дранікі. Яна у меня з двух частак. Гэта одна частка, я её мяркую выкарыстоўваць у якасці апорнага падшипніку. Зараз паглядзім другую. Кронштейны для корбы зміцер прыварыў вось да гэтага круга, якім мы выраўнялі плоскасць вакол кольца. І гэтыя кронштейны таксама. І тут, дарэчы, з'явілася такая ручка, каб калі влазіць у колодец по такой лесвіцы рамонтнай, магчыма было за ёй трымацца, не зваліцца далёка. Вось так выглядае наша корба для колодежа. Прывод зроблены з былой сокавыціскалкі французскай. Вось тут яшчэ калі прыглядзецца, зубцы такія ёсць. Потым абруч, бревяно, другі абруч, а тут прыёмная частка гэтай сокавыціскалкі. Усё замацавана на металічныя кронштейны, якія нам даюць надзейнасць, жорсткасць. Рычаг пакуль я не зрабіў, но гэта не цяжка. І таксама не набыў яшчэ нержавеючы тросік, каб падымаць вядро. Вось яе такі агульны від. У той частцы, дзе прывод, там стаіць падшипнік, а у гэтай частцы у нас у бервяну просверлена адтуліна, уставлена трубка пластиковая 20 мм в диаметре. А вось тут такі болтик даўгі, сантиметров по 30. І ён уваходзіць туды у трубку і ў бервяно. І калі мы крутим бервяно, трубка у нас, ось она там у сальніку, варочаецца. Усё мяцізы яны ўсе з нержавейкі, каб хадзіла доўгі час і не псавала внешні выгляд. Ну, гэта таксама дзюраль, і на гэта нічога не здарыцца, і гэта не здарыцца. Некаторыя кажуць прыстасоўваць для гэткіх мэтаў цэлей крышкі ад рухавікоў электрычных. Там таксама ёсць падшипнікі, і можна ладзіць. Адзінае, што вельмі цяжка ўгадаць саоснасць гэтага вала і вось гэтага вала. У нас, як мы не пыталіся, не знайшлі гэтую кропку, і таму, калі варочаем бервяно, ходзіць сам кронштейн краплення. Але гэта не страшэнна, таму што гэта рэзервовы механізм, там у нас стаяць помпы. Гэта на той выпадак, калі знікне свет. Святло знікне, тады мы будзем карыстацца гэтай корбай, крывашыпам.